І знову ми зустрілися. У гэты раз у нашай бытлейкі будуць незвычайныя падзеі. Сцена і тэатр даюць нам магчымасць паўдзельнічаць у падзеях мінулага і будучыні. А сёння мы войдзем у евангельскую тэму нараджэння Христа. Мы пожадали принять удел у подороже 3 царов, у Бетлеем. Давайте подорожничать разом с нами. Я запаліў зорку. Мінула столькі вякоў і гадоў. І нарэшце яна заплымянела, заззяла для ўсіх. Цудная, але што за радасць? Нарадзіўся збаўца свету. Запрашаю, запрашаю, запрашаю ўсіх вас у неба. Ёсць, зорка, ёсць. Гэта не памылка. Гэта яна, гэта знак. Сапраўды, нарадзіўся кароль каралёў, нарадзіўся збаўца. Толькі спакойна, радасна і голасна выбухнем на хвалу пана. Аднак трэба ехаць, трэба яму пакланіцца. Але бачу гасцей. Вітаю цябе, Мельхіор. Вітаю тебе, сябра Каспар. Вітаю вас, годные пашаны маги. Что вас сюда привело? Мяркую, мой дорогий, что ты сам здогадываешься. Гэта новая зорка. Яна самая важная. І ви яе ўбачылі. І як гэта добра. Трэба вырушаць у дарогу. Поклониться новорожденному збаўцу. Принести яму дары. И мы уже собрали их с собой. Я заберу з собой золото. А я мира. Пойду запропоную моим дочкам. Им так само необходимо поклониться королю. И ты лічиш себе мудрой, а на самой справе я мудрая, бо вже шмат що бачила. Бачила. Я так само шмат що бачила. Хоч я й молодша, але й так ліпше тебе розумію многое. Що многое? Наприклад, розумієш ти добре, тільки на витиранні носа і Да нулянка. шурки вы мои! Хопить уже свариться. Колькі разоў вам гэта трэба паўтараць. Сапраўдную мудрость, дорогие вы мои, человек носіць у сэрцы, а не на языку. Ах, калі вы ўжо паразумееце, а можа ў хуткасці, як пазнаеце караля каралёў? Зараз менавіта паказалася зорка, якая вяшае яго день нараджэння. І мы заўтра з маімі сябрамі вырушым у дарогу, каб аддаць паклон збаўцы. Тата, возьми нас с собой. Добра, толькі будьце паслухмяныя. Дякуем тебе. Вось цяпер побачиш, хто з нас мудрейший. Я думаю, что я, а ты не маешь шансов. Тата, кто это? Гэта мои сябры магі, яны знаюць ход зорак. Бог запаліў зорку на небе. Дзякуючы ёй мы даведаліся аб нараджэнні збаўцы. Але вы, як заўважылі, не можете познать зорку. Сами хочете быть як зорки. Няма у вас ані мудрости, ані святла.
Падчас дарогі я буду вас вучыць, як здабыць сапраўдную мудрасць. Калі вы гэтаму не навучыцеся, не будете здольныя пазнаць збаўцу. Тата сказал, что я не мудрая, не разумею. Але Але ж я хочу познать збаўцу. и я так само. Хутчэй за зоркай! Треба спешить. Затрымайся, караван! Там нехта ёсць! Хто вы? Чаму плачаце? Мы с вёски вышли, теперь не ведаем, что робить. Навошта выйшлі? Куды сабраліся ісці? Бо ми хотіли, нам було літо, без навуки, без уставання на світанні, а тут нічого. Нам здавалося, що наші батьки неразумні, бо працюють увесь час, а ми мудрі і будемо безпосхово жити самі. Сапраўды, мудрасць, яна як золата, і знаходзіць яе кропатлівай працай. А гэта азначае, што трэба прыкласці шмат высілкаў і сэрца выліць шмат любові, каб здабыць сапраўдную мудрасць. Вяртайцеся до сваіх бацькоў і старанна вучыцеся здабываць золата мудрасці. Дякуємо тобі, король, ми так і зробимо. Вернемося до своїх батьків і будемо їм послухняними. Зробіть так, як кажуть. А зараз ідзіце ў тым кірунку, там у далейшым відаць вёску. За зоркай! До побачення! У шлях! До пабачення. Але ж гэтую бульбу з'ядаюць каларадскія жукі. Будуць галадаць, калі не парадзяць сябе з гэтай навалай. І так хіба і будзе. Паглядзіце, як яны сварацца. Замест таго, каб узяцца сумесна за працу. Гаспадары, чаму не займаецеся гэтымі жукамі? Сапраўды, чаму ты не жадаеш мне дапамагчы? А чому ти не жадаєш допомогти мені? Вы павінны працаваць разам і супольна збіраць каларадскіх жукоў. Спачатку на адным полі, а потым і на другім. Не, я не хочу працаваць на двух полях. Я так само. Хопіць мне працы і на сваім полі. Ці вы не разумееце, што ваша згодная супольная праца паспрыяе добру кожнага з вас. Яна як прыемны пах ладану, які, уздымаючыся ў вышыню, цешыш усіх. Калі вы працуеце разам, то у вас будзе радасць ад багатага плену. Цікава. Яна у мяне, а я у яе. Але у каго пачнем? У мяне, бо моє поле знаходзіцца далей. А мае бліжэй. І што з гэтага? Попіць ужо сварацца. Важна, каб вы працавалі ў згодзе, бо інакш нічога з гэтага не атрымаецца. Калі пах ладану лёгка ўздымаецца, то ён радуе ўсіх. Добра, будзем працаваць згодна. І пачнем ад майго поля, бо сапраўды лепей ачысціць тое, якое знаходзіцца далей, і скончым, каб кожнаму радасней было бачыць і нашу працу, і свае дамы. Хай ваша праца прынясе вам радасць і ўзаемнае зразуменне. Багаты плён. А мы тут затрымаемся на ноч. Ідзіце вось да той хаты. Там жыве самотны стары, але дом мае вялікі. Да пабачэння. Дачушкі,
Трэба гэтаму чалавеку дапамагчы. Ён уже вельмі стары. Прынясіце яму са студні вады. Я занятая, бо займаюся прической. Няхай гэта зробіць яна. Я стамілася і толькі што просила крыху адпачнуць. Ці вы ўжо ніколі не змяніцеся. Девчонки, скажите, что такое сапраўдная мудрость? И что такое пах? Приемный як ладан. Тата гаворыць, што сапраўдная мудрасць паўстае у сэрцы гарачым ад любові. Ладан дае прыемны пах радасці, калі мы сумесна працуем, адзін на карысць другога. Дорогие девчонки, працавітасць, мудрость – это сапраўдныя дары. Дары потрібні для того, каб бачыць збаўцу. Добре, дапамагу дзядулі, прическа можа і пачакаць. Давайте я вам дапамагу. Але ж це труд такое цяжкае. Я не ўпэўнена, ці змагу яго данесці. Пойдзем разам, а разам парадзім сабе. Зазорка! Ладно, чё ближе? Если нам скажут, ваш поезд ушел, то мы ответим просто, что с радостью другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я терпи загуляю. Ой, загуляю. Ваш горад! Конечно, ён нейкі дзіўны. Паўсюдна, але горад нейкі неахайны і смутны. Молодой человек, Што трэба? чым вы ў гэтым горадзе займаецеся? Бавімся, а табе якая справа? Вилучайтеся на нас, або йдіть преч. Весело вам. Пры банку з віном заўсёды весела. А сапраўдная радасць, сяброўства, мэта жыцця. Ці вы аб гэтым ведаеце? Ось сапраўдная радасць. Мы такими глупствами не занимаемся. Гэта не глупствы! Сам пляцеш глупствы! Сапраўдная мудрасць паўстае ў любячым сэрцы. А вот сапраўднай радасці паўстае ў выніку сумленнай і згоднай працы. Мы аб гэтым даведаліся учора, калі дапамаглі аднаму самотнаму старому. Вось гэта была сапраўдная радасць. Гэта была любоў. Любоў, яна як міра, горкія зелы, якія даюць жыццё. А ахвярная праца для іншых з'яўляецца крыніцай у нашых сэрцах, якая дае радасць, сэнс жыцця і нам, і іншым людям. Я павінен больш працаваць, закончыць з наведваннем карчмы, каб стаць сапраўды добрым чалавекам. Тады буду щасливым. Менавіта так, інакш пазастанешся самотным няўдачнікам, жывучым без сэнсу і без будучыні. А як гэта зрабіць? Пачні з гэтага моманту разам з ім штодзённа сумленна працаваць і дапамагаць іншым. Гэта надасць радасць сэрцу і адродзіць сэнс жыцця. Паглядзіце, як жа шмат радасці дае жыццё ў любві. Гэта праца, але цудоўная і маючая глыбокі сэнс. Пабачыце, усё у вас атрымаецца. Дзякуй вялікі! Да побачення! Да пабачэння! Паглядзіце, сон ўжо блізка! Час вырушаць у дарогу! Назовка!
початок стайні Бог. Хто ж малому дорогому, дай там хвалу годно мог? Пастушки, вы поспешайте, честь и хвалу ему дайте, вас анёл туды зове. Вітаю вас, вялікія магі! Нарадзіўся збаўца свету, тут, у гэтым хляве. Витаем тебе, анёл. Мы ему принесли дары. Збаўца, прими от меня золото. Ты король королев. Ты сама мудрость. Золото вытопляется у вагне, так як мудрость у сердце, распалена любов'ю. Найдостанніше владар над владарами. Приймій від мене ладу, воду, якого дає радість усім, так само, як твоя щоденна апостольська праця для нашого добра. Ты, збавца, з любові прийшов у світ, каб померці за нас. Прийми гэтыя горькие зелы, миру і веди усіх нас дорогой мудрості, працавітості і взаємної любові. Веди нас шляхом, яким крошиш сам. А вы, мои дорогие дзяўчынкі, что хочете подарить дитяти? Але мы нічого не маем. Мы только теперь будем учиться сапраўднай мудрости, працавітасці и любови. Вы уже шмат что можете, и гэта падабаецца Езусу. А вы, гледачы, ці вы уже вырашылі ісці за Езусом шляхом мудрости, працавітасці и любови?